хотим мы ни много ни мало, как справдить надею з надей. Каб ты, Беларусь наша, стала краиной счастливых людей. Фестываль – сапраўдная платформа для самавыяўлення. Тут особыя дзеці прадэманстравалі свае таленты ў мастацкай самадзейнасці, выяўленчай і дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Таксама паказалі вакальныя і танцавальныя навыкі. Змагаліся нават у намінацыі і лепшы чытальнік. Роман Смыкоўскі, выхаванец Лукаўскай спецыяльнай школы-інтэрната, чытаў твор на ваенную тэматыку. Посмотри вокруг себя. Тут помощники, друзья. На гала-канцэрце былі прадстаўлены самыя яркія нумары ад танцавальных кампазіцый, музычна-тэатральных пастановак да кранальных музычных выступленняў. А на дапамогу асаблівым дзеткам прыходзяць прафесійныя музыканты, тыя, хто направіць і падкажа. Прафесійны танцавальны калектыў «Свет танцаў» з Рэчыцы пад сваю апеку ўзяў удзельнікаў са слабым слыхам з Рэчыцкай спецыяльнай школы-інтэрната. Сумесна на сцэне показали нумар «Часики». Они плохо слышат, но танцуют очень четко, получают огромное удовольствие от танца. Танец веселый, задорный, как говорится, чтобы все были счастливы и очень довольны. Есть свои особенности, нужно прислушиваться, подстраиваться. Деткам нужно под них немножко как бы в своем режиме заниматься. Мы немножко по другой методике, конечно же, но все настолько проходит у них в дружелюбной атмосфере, наверное, все как бы в таком красочном, что они получают удовольствие и даже практически не видят никакой разницы. Усяго на адборачных занальных турах прынялі ўдзел больш за 600 чалавек. Гэта значыць толькі тое, што фестываль, які праводзіцца раз на 3 гады, далучае дзяцей да традыцый, абрадаў, а таксама да сучаснага музычнага і танцавальнага мастацтва, дапамагаючы іх самарэалізацыі. Гала-канцэрт «Вясёлкавы карагод» з кожным годам аб'ядноўвае ўсё больш і больш дзяцей. Нездарма ён ужо праходзіць у 14-ы раз. А яшчэ гэта выдатная магчымасць згуртаваць бацькоў і дзяцей.